Прывітанне зноўку на падкасці тутака. Вельмі рада вітаць вас у трэцім сезоне, прысвечаным жывым гісторыям беларусаў Беласточыны. Нагадаю, падкаст можна слухаць на ўсіх папулярных аўдыаплатформах, а глядзець на Ютубе і Spotify. Не забудзьцеся падзяліцца ім сябрамі і пакінуць свой каментар ды патабайку. Гэта дапамагае нам зразумець, што робім усё правільна. Сёння ў выпуску асоба, якую можна назваць узорным прыкладам інтэлектуалкі Беласточыны – Гражына Хрытанюк-Міхей. Яна цудоўна спалучае працу ва ўніверсітэце з практычнай дзейнасцю, захаваннем жывой культуры на сваёй малой радзіме і нават мясцовым самакіраваннем. Гэта узорны прыклад таго, як навука можа быць сэрцам. Пасля нашай размовы вы дакладна зразумееце, што такое быць лідарам свайго краю, як традыцыйны абрад дзядоў звязаны з сучаснай Беларусю і чаму яна аддала перавагу жыццю ў вёсцы перад камфортам горада. Заставайцеся з намі да канца, каб пачуць гэты складаны і цудоўны сінтэз. Сардэчна запрашаю да праслухоўвання і прагляду. Падкаст тутака. Мы ўжо тут трошачкі перад запісам з вамі паразмаўлялі, і я хацела б яшчэ раз для нашых слухачоў і гледачоў трошачкі, магчыма, акрэсліць ваш партрэт, які, як я сабе ўяўляю. Вы, я спадзяюся, будзеце дапаўняць. І так, Гражына Хрытанюк-Міхей. Падвойнае прозвішча. Гэта, па-першае, гучыць вельмі прыгожа. Навуковец і бібліёграф. Даследчык спадчыны. Адукатарка. Грамадская дзеячка і краязнаўца, а яшчэ і солтыс, што стараста вёсцы. Толькі тут трэба ўдакладніць. Супер солтыс. Але пра гэта пагаворым пазней. Я нічога не забыла? Не, хіба ўсё. Хіба што яшчэ, як то сказаць, дэпутат гміны. Трэба ставіць у першай шэрагі. Ну, не абавязкова. Ну, проста давер людзей. Людзі выбралі, ну, трэба нагадаць пра гэта. Добра. Не, ну, я сама не ведала, што ў мяне толькі ўсяго гэтых функцыяў. Ну. Я думаю, што гэта мы толькі дзесьці так зверху знялі, як кажуць. А насамрэч яшчэ за ваше жыццё было шмат цікавых пасадаў, прыгод, і я думаю, што мы пра гэта сёння з вамі пагаворым. Наш падкаст, мы ўжо ў трэцім сезоне, мы разважаем, хто ж яны тут, беларусы, Беласточыны, якія яны, іх гісторыі, і вось гэты трэці сезон вельмі асаблівы і асабісты для мяне, таму што мы нарэшце капаемся у жыццях людзей, як увогуле прыйшлі да беларушчыны, з чым вы яе тут, як вы яе тут асацыюеце, прапагандуеце і так далей. Таму, спадарня Гражына, скажыце, калі ласка, усё пачынаецца з дзяцінства, беларушчына калі з'явілася ў вашым жыцці? Ну, у мяне безумоўна ў дзяцінстве. Гэта перш за ўсё, таму што я ну, магу сказаць, нарадзілася у Бельску, фізічна. А насамрэч усё жыццё правяла у вёсцы Цялушкі. Так, дзяцінства, безумоўна. Была вельмі добрая адукацыя, таму што моя мама была настаўніцай, і яна вельмі добра ведала беларускую мову, таму што калі была вучаніцай, вучылася ў педагагічным ліцэі ў Бельску-Падласскім, там таксама вывучала беларускую мову. І гэта як бы было натуральна. А, дарэчы, і яе гэта мова таксама як бы дамашняя, хатняя мова. У нас у хаце ніхто не гаварыў на польскай мове, бо дзяды гаварылі таксама на гаворцы беларускай, і дзяды хацелі, каб мы гэту мову якраз прысвоілі і каб яе не забывалі. Нават калі потым паехалі жыць у Бельск-Падласкі, таму што там бацькі вырашылі пабудаваць дом. Мама вельмі любіла Бельск-Падласкі. І яна там хацела жыць. І там у канцы яны пасяліліся, і мы разам з імі. І калі мы прыязджалі ў гэтую вёску назад да нашых каханых цудоўных дзядоў, то яны гаварылі, я калі нешта прагучала па-польску, таму што прыязджалі розныя сваякі, якія гаварылі на польскай мове, і яны гаварылі,
А вы что, уже спаниели? Это Спаниелі? так, спаниели, это такое слово, памятаю, якое гучала з вуснаў майго дзеда. Так што гэта было як бы для мяне ўсё натуральнае. Ну, натолькі натуральным. Дарэчы, у вёсцы Цялушкі таксама была школа пачатковая, у якой mój бацька таксама вывучаў гэту, менавіта была беларуская мова. Беларуская мова, калі я гляджу нават на яго гэты гэта дакумент, так, калі ён скончыў першы клас, я гляджу, а там дзе польская мова, як бы няма ніякай адзнакі. Значыць, не было ўвогуле Не польскай мовы. вывучалі. Не вывучалі. А гэта хутчэй выключэнне, вось як Не, у вашай вёсцы? просто такіх школаў было шмат. Проста былі ж беларускія школы, дзе выкладаліся, дзе не было як бы з дадатковай навучаннем беларускай цяпер. мовы. Так, а проста ўсе прадметы выкладаліся, вывучалі дзеці на беларускай мове. І гэта былі гады, напэўна, 50-тыя гады. І вядома, цягам часу гэта як бы, ну, з розных прычын, так, гэта знікала. Але гэта як бы было натуральнае. Ну, і ёсць дакументы, дзе гаворыцца пра тое, што гэта была, як бы, былі гэта беларускія проста школы. І, вядома, былі падручнікі, якіх было шмат у тыя часы. У 50-тыя гады друкаваліся падручнікі. Мабыць, гэта былі пераклады, таксама частка з польскай мовы, але гэта былі абсалютна падручнікі усіх. Кожны прадмет меў свой падручнік на беларускай мове. Ці гэта была біялогія, ці гэта геаграфія, матэматыка. Так што гэта, вядома, беларуская мова таксама, так? Так што гэта было як бы нешта натуральнае, ну, натуральнае, як бы наколькі натуральным, таму што не ўсе, як бы не кожнаму была гэта мова як бы літаратурная, но яна адрознівалася, так, ад гэтай мовы, ад гаворкі, так, але ж так было. Але ж аднак беларуская. Была беларуская, безумоўна. І таму як бы гэтая блізасць мовы і агульна культуры, ну, як бы была натуральным нечым. Спадарыня Гражына, я хацела вас запытацца. У вас такое прыгожае, вельмі адметнае імя. І ведаючы, што вы ў сваім жыцці даволі вялікую частку аддалі даследаванню Міцкевіча і непасрэдна яго абраду, яго цыклу «Дзяды», і вось Міцкевіч, Гражына, вашая маці настаўніца, скажыце, калі ласка, ці ёсць тут нейкая сувязь, ці гэта ўсё прыцягнута за вушы? Чаму вам далі менавіта такое імя? Проста маме гэта імя вельмі падабалася. А адкуль яна пра яго даведалася? Не ад Міцкевіча? Не прачытала? Мабыць, таму што, ну, яна агульна то чытала кніжкі, вядома. І тады ўвогуле, калі яна канчала гэты ліцэй, педагагічны ліцэй, тады ўвогуле это быў вельмі высокі ўзровень, і яна магла практычна вучыць розныя прадметы розным прадметам, таму што яна нават музыка была там. Яна у нас у хаце па сёння ёсць скрыпка мамы, таму што там трэба было проста граць, А вы умець. граеце? Я не граю. І гэта проста захавана як на памяць? Гэта так, безумоўна, гэта як на памяць захавана. Таму што гэта як бы абавязак, як бы прадмет у ліцэі, што чалавек, наколькі гэта так, трэба сказаць, наколькі гэтыя прадметы артыстычныя, мастацкія былі важнымі ў школах. Гэта тады людзі разумелі гэтае ўсё. Мы зараз не ведаем, што гэта якое нешта, што дае развіццю, магчымасць развіцця
крэатыўнасці гэтых дзяцей. Я лічу, што такія прадметы увогуле павінны быць, ці розныя формы мастацтва ў школах. А што было ў вас у ліцэі? Вы так даволі цёпла ўспамінаеце гэтыя гады, кажаце, што ліцэй вам шмат чаго даў. А чаго шмат? Што было падчас вашай вучобы у ліцэі ў Бельску-Падляшскім? І гэта была вельмі добрая атмасфера. Была, ну, узровень таксама быў такі, ну, сур'ёзны. Трэба было вучыцца, шмат трэба было вучыцца, але ж людзі гэта былі, ну, трохі з Бельска, і шмат было з гэтых навакольных вёсак, што мне вельмі падабалася, таму што мы звычайна ездзілі адзін да аднаго, сустракаліся, было куды паехаць, было з кім паразмаўляць, пазнавалі адзін аднаго, глядзелі, што адбываецца. І гэта таксама было вельмі цікава. І, дарэчы, людзі гаварылі яшчэ, можна сказаць, як то па-свойму. Па-свойму. Па-свойму гаварылі кожны па-рознаму. І кожны па-рознаму, але ўсё ж нас гэта аб'ядноўвала. Гэтая свойскасць гэтага ліцэя. А па-за тым, цудоўная настаўніца беларускай мовы, пані Зіна Дымянюк. Цудоўны, цёплы чалавек, які сапраўды, якая хацела вывучыць людзей. Яна таксама звяртала ўвагу, што і нагаворкі, для яе гэта таксама было вельмі важнае. І яе падыход да людзей, так, цёплы вельмі, сардэчны, і да мовы, да літаратуры. І як бы яна гэта стварыла такую таксама атмасферу. Хаця толькі гэта беларуская мова, але гэта беларуская мова, яна была, ну, як бы там паўсюдная. Гэта іншыя, можа, былі часы, бо яшчэ да гэтых перамен 89-го году, таму што мой атэстат сталасці, гэта 1990 год, гэта так даўно было. І якраз час гэтых пераменаў, гэта не было проста. Таму што тут яшчэ невядома, як пыталі, як з этой сведамасцю, як сябе акрэсліць, так? Чалавек выходзіў пасля гэтых цяжкага пералому 89-го году з аднаго, ну, як бы нешта новае, а з іншае таксама і страшнае, так? Бо мы не ведалі, там тады была таксама інфармацыя, трэба было пісаць, хто ты, якая твая тоеснасць. Так што... І што вы пісалі? Ну, беларускую. І ніхто ніколі на гэта не наракаў, не было ніякіх пытанняў, праблемаў? Значыць, я думаю, можа тут людзі на месцы, калі нехта быў тут у Беластоку, то можа і было такое, ну, не надта, так, успрымалася гэта, што нехта тут беларус ці хто. А якім чынам гэта праяўлялася? Гэта, не ведаю, людзі казалі, якія позіркі былі дзіўныя, якім чынам? Але калі ідзе пра гэтую менавіта беларускасць і сведамасць, то я скажу, што можа нават і па сёння чалавек гэта тут менавіта на Беласточыне адчувае. Зараз уже менш, таму што людзі прывыклі. Але, напрыклад, у гэтыя 90-тыя гады, то не так проста было гэта ўсё. У 90-тыя, нават пазней, у 2000-е гады. Таксама не да канца з такой талерантнасцю на гэта ўсё глядзелі. Звычайныя людзі. А, напрыклад, там, дзе я вучылася, проста маё жыццё, то гэта было ў Олштыне. Так што, калі я прыйшла, тады былі экзамены. Трэба было здаваць. Не было такіх тэстаў, як зараз, так? Гэтай формы. А проста трэба было ехаць, тыдзень праседзець у чужым горадзе. Можа, ён не такі чужы, таму што зараз скажу, як то гэта было. Але якія прыгоды? Але якія прыгоды, тыдзень у студэнцкім доме, невядома. Чужыя людзі, хто там быў. Ну, але калі прыйшло ісці на экзамен, дзе сядзела нармальная камісія, якая мела перад сабой усе дакументы. І калі адзін з вучоных з камісіі паглядзеў, і кажа, ліцэум, так? Імя Браніслава Тарашкевіча.
a kto taki był Taraszkiewicz? I on doskonale wiedział, kto był. I prosto ja кажу, no tak, перакладчык, так, аўтар граматыкі. Проста было незвычайна, што чалавек гэта так добра ўспрымаў. Я думаю, ну гэта на плюс усё выйшла, аказваецца, што я скончыла гэты ліцэй і ведала, хто такі Тарашкевіч, таму што ў першым класе ліцэя усе вывучалі на занятках з выхавацелькай менавіта біяграм Браніслава Тарашкевіча. Так што гэта каб не была нейкая чужая асоба, нейкі чалавек, але гэта быў проста таксама незвычайны чалавек. А можа быць, адсюль з гэтага першага класу ліцэі пачалося ваша захапленне біяграфіямі? Ну, не, то гэта можа і так. Мабыць, таму што яшчэ вярнуся, можа, да гэтай маёй адукацыі ў Олштыне, бо я скажу яшчэ такую. Мне гэты Олштын быў такі нейкі, ну, і блізкі, таму што я заўсёды чула гэты ад маёй бабулі гэты нямецкую назву Аленштайн, таму што яна была проста на работах. У час нямецкай акупацыі мая бабуля там амаль год была вывезена і там працавала. І гэта быў вельмі цяжкі час, таму што з сям'і то не адна яна. Яе браты два таксама былі недзе на работах. Так што гэта такі, як бы з аднаго боку цяжкі перыяд, а з іншага боку яна мне шмат распавядала пра тое, што там адбываецца, таму што яна там сустрэлася з іншай культурай. З іншай культурай. Не было там аж так моцна страшна, але ж усё-такі, ну, страх быў такі, што гэта далёка ад дома і ўсё невядомае. Як бы не гаварыць, ну, але ж усё ж такі турма. Ну, і гэта менавіта таксама мне запомнілася. Ну, не глядзячы на гэта, неяк я так з нейкім такім сентыментам потым, як бабуля мне распавядала пра гэтыя месцы, пра геаграфію, наколькі яна ведала гэтага горада. Я так сабе потым хадзіла і так успамінала, ну так, тут хадзіла недзе моя бабуля, наколькі яна мела магчымасць. Так што гэта таксама, ну, як бы вельмі такі цікавы вопыт. Потым аказалася, што мой тата быў там у войску. І ўсё неяк так нема выпадковасці ў гэтым жыцці. Нешта павязана. Гэта праўда. А як там было? Вы былі адная беларуска ці яшчэ хтосьці, можа быць, вучыўся з вамі? Не, ну там былі людзі, і таксама такая суполка беларуская была. Таму што там было таксама нейкі гурток беларускага аб'яднання студэнтаў. І гэта таксама было цікава. Я прыехала, уже былі старэйшыя людзі за мяне, якія мяне недзе там прыгарнулі. Таксама быў там пакойны ўжо Володя Пац, які вельмі актыўны ў гэтым беларускім руху быў там. І шмат людзей, і мы сустракаліся. Гэта таксама была аказія, магчымасць сустрэцца. А на якой мове вы там размаўлялі? Ну, усе гаварылі на беларускай мове. Так? Або папросту, па-свойму, як хто ўмеў. Ну, некаторыя, натуральна, і па-польску гаварылі. То бок на занятках вы дзесьці пераходзілі на польскую, але між сабой? Ну, між сабой. Тыя сустрэчы не былі частыя, таму што кожны вучыўся на сваім там напрамку, і кожны недзе там займаўся сваімі справамі. Але былі імпрэзы, былі сустрэчы, калі мы сапраўды ядналіся. І гэта было прыемна. І калі чалавек з'язджаў, ну, на нейкі там перапынкі да хаты, і тады вяртаўся і ведаў, што ён зноў сустрэне як бы сваіх сяброў. Гэта таксама выдатнае было. Так было ў шмат якіх асяродках. У тым асяродку, дзе я патрапіла, таксама было цікава. Думалі, якую сустрэчу з кім арганізаваць. А то паэт прыехаў нейкі, то сустрэлі беларускі, з белавежцаў. А то нехта мясцовы таксама. Так што нешта такое цікавае было. То лекцыю нехта прачытаў.
Так А што самы цікава. яскравы ўспамін вось з гэтых сустрэч вашых з басамі? О, сустрэчы, безумоўна, заўсёды старыя новыя гады ўспрымаю. Менавіта гэтае свята? Так, гэтае свята стары Новы год з 13 на 14, калі ўжо ніхто не святкаваў, толькі мы. І гэта была такая нагода да сустрэчы, таму што там проста было весела, былі танцы. І ўсе сустракаліся, хто калі мог прыйсці, усе неяк разам рыхтавалі гэта ўсё. Прыемна проста было. Было прыемна. А што было пасля Ольштана? Пасля, ой, там доўга было, доўга. Мне падабалася проста. Ну, прыйшлося вяртацца ў Беласток. А мушу сказаць, што Беласток гэта так складаны горад. Так Чаму? складаны. Ну, я не магла зразумець, што гэта за горад. І так было ад самага пачатку, з Не, я дзяцінства не ніколі было не нейкай... жыла ў Беластоку. Я ніколі не жыла ў Беластоку. Я жыла ў сапраўдным горадзе Бельск-Падласкі. Сапраўдны горад Так, Бельск-Падласкі. так. Боже, гучыць. Сапраўдны горад Бельск-Падласкі. Горад, які значна раней атрымаў гарадскія правы, вядома, значна як Беласток. Беласток гэта ў параўнанні нейкія такія у Бельску, но жылі як бы мяшчане, так людзі. У Беластоку гэта інакш гэта 18 стагоддзе. Зрэшты, усе ведаюць, што Беласток гэта быў прыватны горад Браніцкага. І гэта крыху інакш. Тут мне гэта адно, што тут усе прыязджалі на рынак, значыць базар. На закупы, як На кажаце закупы. нас. Усе прыязджалі на закупы на гэты базар. На рынак у нас гаварылі. Дзе можна было прадаць асноўнае. Ну, купіць, прадаць. Таму што тут яшчэ мае дзяды прыязджалі і тут прадавалі нешта. Бо заўсёды мелі што прадаць. А што былі вельмі працавітыя, ну, то тым больш. І тут менавіта так, як бы цяпер гэта нашмат памянялася, але тады, калі я прыехала, я не магла зразумець гэтых людзей. Я там нават на універсітэце, калі я прыехала, таму што яшчэ тут як бы канчала польскую філалогію, мне так было цяжка гэта зразумець. Я тут да гэтай беларускасці неяк так далёка на гэтым універсітэце, думаю, ну страшна далёка. То бок у Ольштыне было бліжэй да Ну, беларускасці, мне чым у здаецца, Беластоку? што бліжэй, таму што там людзі гэта разумелі. Людзі пыталі, была цікавасць да гэтага. Перш за ўсё была цікавасць. Нават сам факт, калі мяне не было, сказаць так, 2 тыдні, таму што адны святы трэба было святкаваць, потым гэтыя праваслаўныя святы. І потым чалавек прыязджае, пытаюць, а што з табою, чаму так? Як то можна так святкаваць 2 тыдні пазней? Я кажу, ну можна. Трэба? І пыталі людзі, як гэта ёсць. І, ну, незвычайная была цікавасць. Я скажу, што ўсе гэта мае сяброўства менавіта там, адтуль, якія там засталіся, ну, апрача гэтых ліцэйных людзей. Так што вельмі цікава было. А тут у Беластоку, о, як мне было цяжка. Любові не здарылася. О, не. І так хіба застанецца, не ведаю. Можа, не, ну цяпер інакш. Усё ж такі цяпер інакш. То бок гэта было вымушана, вы працягвалі тут адукацыю? Так, было вымушана. Я тут, таму што трэба было вяртацца з прычынаў такіх. Моя мама цяжка хварэла, і трэба было вярнуцца. Думаю, ну гэта... Як то, думаю, тут... Ну, выратавала мяне, што кафедра беларускай культуры. Усё ж такі. Кафедра, безумоўна... Гэта важны вельмі этап таксама ў вашым жыцці, праўда? Там жа Так. была і дысертацыя, Дысертацыя, пра якую так. мы цяпер Я будзем тут размаўляць. хутка. сустрэла, скажу, людзей, ну, такіх вельмі важных. Я скажу пра Олега Латышонка, скажу пра прафесор Эльжбету Смулкову, пра Лену Глагоўскую, пра Ірэну Матус, Анну Энгелькінг з Варшавы. І гэта проста было маё асяроддзе. І гэтыя сустрэчы, гэта было проста нешта незвычайнае. Гэта пачатак
Białostocka samodzielna, można tak, no, że jakby niezależna, poza filiей Warszawskiego Uniwersytetu w Białymstoku. To był 97 rok, kiedy wznikła kafedra. I ona tak trwała. Покуль, могу сказать, была професор Элżbieta Смолкова. Потому что это был, ну, в ogóle незвичайний чоловік. І як професор, як чоловік, як науковець. Аднак было што добра No, ўспомніць. гэта так. І яшчэ адна цікавая рэч з Białestoka. Дзякуй менавіта професор Смолковай я магла жыць у такім цудоўным тады яшчэ месцы на вуліцы Świętojańskiej 28. Насупраць цяпер галерыі Альфа, у тых дамах нізкіх, пабудаваных для міжваенны перыяд яшчэ, для ураднікаў воеводской управы, якая тады пасля 18-го году была tutaj створана. І там апынуліся у гэтай кватэры да мяне яшчэ перада мною пасля вайны апынуліся цудоўныя людзі. Гэта было сям'я прозвішча Erdman, людзей, ziemiaństwa, tak. Ludzi, jakie karani ich z jednego boku niedzie może Łotwa niejka, niedzie tak, a inszy bok, żanoczy bok, to prosta usia Białoruś. I te ludzi, jakie mieli mianowite majątki, потому что одна linia Erdman, druga linia jakby jeleńskich, znaczyć Palesie, centralna Białoruś i gdzieś Wileńszczyna. I jak my tak doговорилися, to już byli ludzie, no, mogę сказать, pensjonery, wielmi inteligentni, jakie absolutnie ciekawili się Białorusią, wielmi ciekawili się. Nie tylko тому, что это были jakby Polaki, jakie покинули swoje domy, majątki, nie to domy, ale gromadne majątki, jakie byli wymuszeni przyjechać сюди. I jak raz to u Polszczu, ogólnie skażę u Polszczu, ale oni specjalnie spędzili się u Białostoku, потому что oni jeszcze może rozliczali, że wiernuться туди, у свае гнёзды. Ну, аднак так не было. У гэты момант вы распавядаеце, у мяне ажно сэрца нейк зжымаецца, гэтыя гісторыі нагадваюць гісторыі тысячы людзей у цяперашні час. Так. І гэта, безумоўна, гэта так па вялікай аналогіі да гэтага ўсяго. Было то страшна, як яны гэта перажывалі вельмі моцна, але я апынулася менавіта ў цэнтры горада, у свеце, ну, магу сказаць, некае канец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя, з гэтымі ўсімі рэчамі, якія там былі, што ўдалося ім прывезці, што яны тут недзе яшчэ набылі з тых рэчаў, але з гэтай атмасферай гэтага дома. I tam przyszłoся mnie żyć 15 lat. Потому что jakby kwatera była z jednego boku pustaja, ale z tymi всіми предметами, a z innego boku to była kwatera, kiedy te ludzie, potem oni już taki zjechali dalej, byli gromadzianami i Zjednoczonych Sztatów, i Brazylii, i Portugalii, jakie szukali swoje miejsce w świecie. Bezumownie oni znaleźli, oni byli takimi gromadzianami absolutnie światu, потому что oni byli powsiul i po swojej edukacji, i po swojej ciekawości świata. I oni przyjeżdżali tu z przyjemnością na kanikuły. I wtedy, u czas kanikul, my spotykali się z nimi. Ja wtedy sobie jechała u swój Bielsk,
а яны жылі тут у Беластоку. А адукацыю, калі студэнцкі як бы год, то значит один семестр, другі семестр, я была тут у Беластоку. І мы сустракаліся летам, безумоўна. Прыйшлося нам зарганізаваць такую экскурсію па мясцінах у Беларусь. Іх мясцінах. Гэта быў незвычайны вопыт, но незвычайны вопыт для мяне. Бо вядома, што засталося. Ну, нешта, успамін, нейкія рэшткі нейкіх маёнткаў, астаткі нейкіх маёнткаў, мясціны, назвы мясцінаў. Ну, засталося. Нейкія, магу сказаць, руіны. Могілак уже часта не было. Не было следу па гэтым месцах, дзе адышлі, дзе жылі іх продкі, дзе былі складзены гэтыя косці тых людзей. Якby ўсё знікла, можна сказаць, з паверхні. Але ўсё ж такі, ну, мы былі ў пару, удалося хаця бы ў дамах, дзе былі. Гэта, вядома, былі школы калісь, потым уже якby руіна засталася. Ну, я памятаю, як слёзы на вачах жанчыны, дзе яна там праводзіла сваё дзяцінства. І думаю, ну так не можа гэтае падарожжа скончыцца. І мы вырашылі тады пайсці да людзей. У сувязі з тым, што ў мяне вялікі вопыт, калі ідзе пра палавыя даследаванні, трэба было пайсці да гэтых людзей. І проста для нас быў, для мяне, як для мяне, але тыя людзі перажылі рэальна шок, таму што мясцовыя людзі зарганізавалі ім такую гасціну, літаральна на працягу 10 хвілін, што яны проста, ну, былі ў такім шоку, што нешта можна такое зрабіць. Ну, як бы не гаварыць чужым людзям. І гэта гасціннасць была незвычайная. І заўсёды потым да канца жыцця гэтая жанчына, яна ўжо не жыве, пані Габрыэла Эрдман, тут я яе мушу вспомніць. І яна папросту успамінала гэтае ўсё. Гэта было незвычайнае, так што гэта самае цікавае, што мне менавіта гэта. І частка працы на універсітэце, гэта вуліца Świętojańska. Яшчэ нешта, таму што я шукала тут śladоў гэтай інтэлігенцыі. Гэтай інтэлігенцыі такой беластоцкай, якой уже няма так насамрэч. Уже гэтыя ўсе людзі адышлі. Але гэта інтэлігенцыя медыкаў. Гэта інтэлігенцыя нейкая мастацкая. І паходжання рознага. Ну, вядома, што уже жыдоў было мала. Але былі немцы яшчэ, якіх мне ўдалося пазнаёміцца з якімі. І былі людзі расіяне. Але гэтыя белыя, так? Белые россияне? Так. Так, гэта папросту з інтэлігенцыі расійскай, якія уцякалі перад рэвалюцыяй. Ад рэвалюцыі, ад гэтай рэвалюцыі, ад гэтых падзеяў 1917 году. І такія людзі яшчэ жылі у Беластоку, вядома, у расійскай імперыі. Потым яны вельмі моцна тут пацярпелі. У час гэтай першай сусветнай вайны яны паспрабавалі вярнуцца да сябе, і потым рэвалюцыя ізноў сюды. І менавіта адну такую жанчыну, якая у пэўным сэнсе павязана як бы з маёй сям'ёй, я проста сустракала. Яна была піяністкай, якая жыла на вуліцы Міцкевіча, была піяністка, якая яшчэ ў міжваенны перыяд грала тут у беластоцкім кіно. Гэта было кіно, немае кіно, у якім яна папросту сядзела і недзе грала там схована на гэтым піяніно да гэтага фільма. Незвычайная жанчына.
заўсёды шукала чалавека, з кім магла бы гаварыць на расійскай мове. А адкуль у вас такая зацікаўленасць гэтымі палявымі даследаваннем, пошукам, размовай з людзьмі? Ну, бо насамрэч, наколькі я разумею, усяго гэтага ў кнігах не знойдзеш. Гэта трэба ножкамі хадзіць, так. размаўляць, дапытвацца. Адкуль у вас, калі вы вось Я зразумелі, што у вас ёсць прага да гэтых ведаў? Я проста люблю людзей. Вы яшчэ не згубілі ў іх веру? Не згубіла, таму што я люблю асабліва старэйшых людзей. Яны і люблю як бы людзей, якія думаюць, па-першае, якія нешта перажылі ў гэтым жыцці, якія таксама могуць падзяліцца сваім вопытам. І мне гэта падабаецца. Я люблю іх слухаць. Мне гэта падабаецца, слухаць людзей, старэйшых людзей. Гэта дысертацыя. Гэта, як бы, магу сказаць, це таксама не мой выбар. Як так Ну, не сталася? мой выбар, проста. Но быў такі час, прыйшлі дакументы, так? Пані прафесар Смулкова паехала ў Парыж, бо тады жыў яшчэ Ежы Гедройч. Дзякуй яму універсітэту Беластоку ўсё ж такі паўстаў, як незалежны ад ніякіх там іншых універсітэтаў, можна сказаць. І там, аказалася, былі такія дакументы, якія менавіта Ежы Гедройч хацеў, каб яны былі надрукаваны. І там быў спор такі, якія то дзяды ёсць у Міцкевіча. Чи гэта ёсць дзяды, чи гэта ёсць радаўніца, чи гэта ёсць дзяды, якія адбываюцца менавіта ўвосень. Думаю, як трэба разбірацца. Хто калі не я, правда? Ну так, але я думаю, як я з гэтым магу разабрацца? Ну як я магу з гэтым разабрацца? Калі да мяне было толькі вучоных і даследчыкаў, якія з гэтым не разабраліся, то я буду разбірацца. І менавіта пані прафесор Смулкова мне такую задачу паставіла. Я не ведала проста, ад чаго пачаць, таму што трэба было ўсю гэту літаратуру урэшце прачытаць, падаследаваць. А я люблю даследаваць, мне гэта падабаецца. І вырашыла, ну так, трэба зрабіць. Як вы кажаце, як ніхто, то я. Ну, але трэба было паехаць, таму што гэтага з-за пісьмовага стала не можна было зрабіць, седзячы ў адным месцы. Тады былі магчымасці. Падтрымка вельмі вялікая. Прафесор Смулкова, якая арганізавала такія летнія школы. Беларусь і Памежжа. Гэта было звязана, супраца вельмі вялікая з асяродкам варшаўскім, з універсітэтам варшаўскім. Ёсць такі асяродак Опта. І менавіта тут пачаліся гэтыя ўсе вандроўкі. Ну, вялікая падтрымка іх, але таксама і самадзельныя, самастойныя паездкі ў Беларусь. Ну, гэта мне заняло, я не ведаю, можа, 10 год вандровак. 10 год, каб напісаць адную дысертацыю? 10 год, каб пазбіраць матэрыял. А потым яшчэ пісаць? Не, то ўжо ўсё разам. 10 год, адная Не, ну, праца. трэба попросту было даказаць людзям. Я не магу так проста, што як то цяпер, так. Ёсць праект, канчаецца і канец, так? А тут чалавек не хацеў абмяжоўвацца нейкім часам. Это было без ніякага праекту. І гэта штодзённая праца, штодзённа трэба вяртацца. Ну, як бы, трэба было паехаць у Беларусь, перш за ўсё. Трэба было паехаць у Беларусь, ну, у розныя месцы. Па ўсёй Беларусі. І адзін раз летам, адзін раз зімой, адзін раз, калі быў час проста. Гэта не былі доўгія, но і было так, што і месяц таксама было трэба хадзіць, і была магчымасць і размаўляць з людзьмі. Але гэта таксама быў, гэта калі ідзе пра навуковую працу, гэта самы лепшы момант у жыцці. Таму што встаю раніцай у Мінску, сядаю ў электрычку, еду недзе там у Вязанку. У Вязанку, таму што там быў такі маёнтак. І там менавіта адтуль даследчыца.
якой рукапіс знайшоўся менавіта ў Парыжы. Яна з гэтага маёнтку менавіта з Вязанкі. Потым яна звязана была з Вільняй, гэта Олімпія Свяневічова, яна была звязана з Вільняй. І вядомы яе муж Станіслав Свяневіч, які перажыў Катынь, бачыў. Так што гэта было самае цікавае. Па сёння, якby ёсць у мяне можа не такі глыбокі кантакт з сям'ёй. Гэта таксама ўжо ўсё шмат людзей адышло з гэтай сям'і Свяневічаў, але ж усё ж такі атрымалася, калі я атрымала гэты менавіта рукапіс, дзе трэба было параўнаць з іншымі, то трэба было з іншымі дакументамі, які быў цалкам не звязаны, якія гаварылі, што гэта радаўніца дзяды Міцкевіча, і трэба было паехаць па гэтых мясцінах і паглядзець, і пытаць у людзей. І так дзень канчаецца, зноў электрычку. І так, з тыдзень, 2 тыдні ездзіць. 10 год. Мінула 10 год. У міжчасе трэба было кніжкі прачытаць, трэба было праводзіць заняткі са студэнтамі. Так. Але гэта вельмі цікавая праца. То не так, то вельмі багатая бібліяграфія, калі ідзе пра гэтую творчасць. Колькі яшчэ, трэба было апрацоўваць гэта ўсё. Трэба было адслухаць проста так з навушнікамі, як мы зараз сядзім, гэтыя ўсе касеты, і перапісаць іх. Не было такіх магчымасцей, як зараз. Цяпер, падаецца, Цяпер усё лягчэй. А тады трэба было гэта рабіць, а па-за тым усе гэтыя заняткі, розныя іншыя, то жыццё. Міцкевіч, дзяды, абрад і літаратура. Колькі б я не пытала ў розных людзей пра вас, скажу, распавядзіце што-небудзь пра спадарні Гражыны цікава. Усе чамусьці згадваюць менавіта гэтую вашу працу, як быццам гэта самае грунтоўнае, самае важнае, што вы ўжо зрабілі. Як вы лічыце, ці гэта так, ці гэта праўда? Ці можа ёсць іншыя варыянты? Не, я лічу, што гэта вельмі такая сур'ёзная праца. Безумоўна, таму мне хочацца да вас звяртацца не спадарня Гражына, а пані доктар. Так, якby з аднаго боку, таму што так, гэта трэба было ўсё ж такі, калі ўсё было сабрана, трэба было дысертацыю давесці да канца і абараніць яе. І абарона была ў Варшаве, в Інстытуце літаратурных даследавань Польскай акадэміі навук. І вельмі добра, што там. І былі таксама людзі у гэтых усіх камісіях, праз якія я пераходзіла. Гэта былі людзі звязаны рэальна з даследаваннем літаратуры польскага і не толькі, думаю, польскага рамантызму. Гэта, вядомыя даследчыкі, якія, вядома, пазітыўна ацанілі гэта ўсё. У выніку атрымалася таксама і выдаць праз Інстытут славістычны ў Варшаве гэтую дысертацыю уже як кніжку. І добра, што так атрымалася, таму што цяпер людзі паклікаюцца, аказваецца, што чытаюць нават. І аказваецца, што гэта патрэбна. Безумоўна, Я патрэбна. скажу, зараз яшчэ сама вяртаюся да гэтай кніжкі, таму што, аказваецца, яна ёсць направду актуальная. І падумала, што ўжо ніхто гэтага не зробіць. Фізічна немагчыма. Немагчыма. Ніхто не паедзе ў Беларусь. І ніхто не будзе гэтага даследаваць. Можа і будзе, але людзей уже тых няма. Уже пакаленне тых людзей адышло. Адыходзіць тут гэтае пакаленне, таму што тут удалося мне таксама запісаць. Нешта гэта было, і хаця бы і моя бабуля яшчэ жыла. І старэйшыя людзі шмат хто жыў, і шмат хто памятае, калі і тут у нас на Беласточыне таксама выступало гэтае слово, тэрмін дзяды. Дзеды тут гаварылі. Дзеды, так. Так, напрыклад, пад
мяжой з Беларусі, там дзе коматаўцы, напрыклад, ці баброўнікі, Ярылаўка, адкуль Лена Глагоўская. Яшчэ яе бацькоў таксама ўдалося запытацца пра гэтае ўсё. Так што, ну, незвычайнае, гэта незвычайнае сапраўды. І гэта прыгода. Гэта Добрая прыгода. жыццёвая прыгода. І слухайце, вынік такі просто для мяне неўяўляльны. І, дарэчы, мне хочацца звярнуцца да нашых слухачоў і гледачоў. Калі вам цікава гэта тэма, то мы запрашаем вас на наш YouTube-канал Фундацыі Тутака, дзе вы зможаце паглядзець лекцыю-прэзентацыю, якую спадарыня, выбачайце, якую пані доктар Гражына Не абавязкова. Гарданюк Міхей рабіла у межах 30-й бардаўскай восені. Ёсць запіс, вы можете паглядзець, і нават раю, заклікаю вас паглядзець гэту лекцыю, таму што было вельмі цікава. Таму што я нанава вярнулася да гэтага. Я паглядзела, гэта ўсё актуальнае. Канешне. Гэта актуальнае. А ввогуле дзяды. Дзяды, што гэта дзяды? Так, гэта памяць. Памяць. І памяць пра продкаў заўсёды будзе важнае. Дзяды гэта абсалютна універсальны твор. Так што я ўсіх таксама запрашаю. Напэўна, калі хто заўсёды думае, што гэта такі складаны твор, што яго цяжка зразумець, а трэба на гэта ўсё ж глядзець як на цэласць. Таму што там гэтая памяць ёсць у кожнай частцы. А Міцкевіч таксама доўга пісаў гэты твор. Бо з 1822, як выйшла, да 1832 года. Так Так, па паўтараеце, частках. вы паўтараеце Міцкевіча, Ну 10 так, год на цэлую абсалютна. працу. Так, так, людзі цяпер вельмі хутка пішуць, але я гляджу, якая якасць. Но не хачу гэтага ацэньваць, таму што то ўжо як бы асобная тэма. Я да навукі стаўлюся вельмі сур'ёзна. Так, А цяпер зараз ужо так уже той ножкамі не ходзяць. Нема ўжо такой навукі. Нема. Вы неяк сказалі, што вы працягваеце справу Юрыя Таўронка. А чаму вы абралі гэтага чалавека, што вы вырашылі быць яго паслядоўніцай? Чаму? Значыць, мне блізкая таксама кніжка. Агульна кніжка. Як кніжка, асабліва кніжка беларуская. Спадар, он таксама доктар Юры Туронак, но вялікі аўтарытэт, калі ідзе пра гісторыю Беларусі, як чалавек, выдатны. І агульна цэлая яго сям'я цудоўных людзей, цёплых і незвычайных, магу сказаць, таму што мы проста пазнаёміліся ў свой час. І Юры Туронак таксама любіў кніжкі. Ён збіраў гэтыя беларускія кніжкі, гэтыя першыя выданні кніжак, асабліва міжваеннага перыяду, ваеннага перыяду. І ён напісаў, стварыў таксама такія бібліяграфіі. Гэта была беларуская кніга ў другой Рэчы Паспалітай, потым беларуская кніга пад нямецкім кантролем, пад акупацыяй нямецкай. Пра беларускае школьніцтва. І так, пра беларускае школьніцтва. І я вырашыла, што калі ўжо ёсць сабраныя гэтыя кніжкі у сэнсе, у бібліяграфію, тыя беларускія, якія былі выдадзены з 1921 года, потым вайна, то думаю, то трэба яшчэ і па вайне зрабіць. Менавіта гэта таксама амаль што ўжо зрабіла да канца, бо хацелася мне у гэтай народнай Польшчы зрабіць, значыць, дзесь так 40. Ну, 5-га не было там, 49-га не было, з 50-х, ад 50-х гадоў, той, што выйшла тут у Польшчы па 89-й. А потым можна будзе далей рабіць. Гэтага направду шмат назбіралася. То бок нам можна чакаць наступнай кнігі? Не, ну можна, але то, вядома, таксама трэба, то ўсё паміж нечым гэта робіцца. Але гэта таксама вельмі цікава, таму што гэты кніжкі захаваліся ў бібліятэках. Перш за ўсё у бібліятэцы нацыянальнай у Варшаве.
І я кажу, гэта былі падручнікі, гэтыя ўсе беларускія, пра якія мы гаварылі на пачатку, якімі карыстаўся мой бацька. Потым гэта таксама былі пераклады гэтых беларускай літаратуры на польскую мову. Гэта мне вельмі таксама цікавіць. Потым уже пачалася навука, навуковыя кніжкі, але яшчэ раней, бо у 56 годзе гэта і Ніва, і Белавежа, і там выдавецтва БГКТ. Гэта таксама вельмі вялікі уклад усё ж такі ў гэтую беларускую культуру таго часу, гэтай народнай Польшчы. Вядома, перакладаліся розныя рэчы, але не толькі як бы так ідэалагічна накіраваныя, бо і былі такія, перш за ўсё, у 50-х гадах, а як інакш. Але ж усё ж такі і літаратура, і Быкаў быў перакладаны, і Купала, і Колас. Так што і нават гэтая і Кандрат Крапіва. Так што тут гэтая кніжка ёсць, і потым навуковыя усе працы. Ну і беларуская, першая беларуская літаратура тут Беласточны менавіта звязана ў гэтым таварыстве Белавежа. І тут першыя усе зборнікі і як асобныя, а яшчэ пакуль гэтыя зборнікі гэта былі яшчэ такія, ну як бы сказаць, для гурткоў, для гурткі такія былі тэатральныя гурткі тут, якія існавалі, гэта самадзейнасць і менавіта як бы для гэтых гурткоў таксама трэба было выдаваць нейкія кніжкі, каб людзі мелі матэрыял, адкуль браць тэксты для пастановак. Ну, і гэта ўсё як бы таксама змясціла ў гэты спіс тых кніжак бібліяграфію. Ну, я таксама в свой час займалася этой бібліяграфіяй, таму што мне гэта было цікава. І беларуская літаратура ў Польшчы, бібліяграфія перакладаў, гэта таксама вялікая праца. Тады без камп'ютара. У тыя часы без камп'ютара абсалютна. Так што шмат што памянялася. Ну і то толькі гэта трэба, ўсё вымагае працы і ўвагі. Гэта такімі рэчамі займаюцца людзі, якія сапраўды мусяць быць неяк упарадкаваны. Таму што гэта ёсць патрэбны парадак. Я заўсёды гавару, як мне зараз гавораць, што бібліятэкі не патрэбныя. Хто так кажа? Пакажыце мне гэтых людзей. Я пакажу, толькі можа паза. У кожным выпадку я кажу, што бібліятэкі гэта нічога іншага, як парадкаванне свету. Таму што як бы не было бібліятэк, у гэтым усім быў бы хас, а яны гэта падтрымліваюць парадак свету ўсё ж такі. Там ёсць парадак свету. Так што гэта самае цікавае, што можа быць, і там трэба шукаць парадку. І цішыні. І цішыні. Цішыня мусіць быць у бібліятэцы. Ваша праца настолькі, не ведаю, яна і займае столькі часу, столькі высілкаў, столькі думак. Гэта ж усё трэба паразважаць, запісаць. І не ўсё толькі ў камп'ютара, дзесьці ад рукі, я так разумею, шмат какіх-то нейкіх нататнікаў. Так, Дзе вы знаходзіце на гэта час? Таму што вы ж яшчэ і солтасам таксама працуеце, я не ведаю, як гэта. Ці гэта ўжо проста такі лад жыцця? Яшчэ, дарэчы, пра солтаса мы можам з вамі паразмаўляць трошкі на гэту тэму? Трэба сказаць для тых, хто слухае нас, для беларусаў з Беларусі, таму што яны не ведаюць, хто такі альбо такая солтас. Гэта стараста, у нас так называюць у Беларусі, стараста вёскі. Распавядзіце для тых, хто зусім не разумее, чым займаецца солтас у вёсцы, вось такімі простымі словамі, якія у вас абавязкі? Абавязкі шмат. Проста трэба займацца цэлай вёскай, людзьмі. Не, ну, гэта ёсць нармальныя, як бы, самы, ну, як бы, ніжэйшы ўзровень адміністрацыі. Самакіравання. Самакіравання, так. І там, ну, як бы, чалавек займаецца практычна ўсім, бо як то на вёсцы. Кожны мае нейкія свае праблемы. Ну, асноўныя праблемы. Там дарога не такая.
там нейкае нешта робіцца. Там недзе непарадак. Там яшчэ штось адбываецца. Там вады няма. Ну, бытавыя справы асноўныя. І трэба як бы паслухаць гэтых людзей і данесці адпаведным уладам, што трэба зрабіць, каб людзям лягчэй жылося. А Вот так, так як вы скажу. любіце, калі ўсё упарадкавана, Ну калі з так. людзьмі можна паразмаўляць, а з людзьмі яшчэ і старэйшага ўзросту, так вы проста знайшлі сваё Ну цудоўнае так, месца працы. я слухаю гэтых людзей. Ну, вядома, што гэта потым не ад мяне ўсё залежыць, таму што там уже чым выжэй, тым больш складанае ўсё гэта робіцца. Ну, і трэба было таксама заняцца такімі, што мне найбольш у гэтым спадабалася, маё дасягненне як бы ў гэтай вёсцы. Гэта тое, што там быў будынак, ёсць будынак і застаўся будынак школы. Гэты драўляны будынак з 1935 году, які пабудавалі, якія людзі самі захацелі пабудаваць і самі захацелі, каб была ў вёсцы школа. У міжваенны перыяд, у Новай Польшчы, можна сказаць. І розныя. Школа існавала да 78 году. Гэта была першая праца маёй мамы. І калі я прыехала уже, ну так, стала жыць у гэтую вёску, у дом маіх дзядоў, я вырашыла, там страшна было. Там проста было страшна. Не было вокнаў, дзверы ледзь трымаліся. Вядома, патрэбны быў гаспадар. І ўдалося мне гэты будынак падняць. І гэта ж самае важнае. Гэта быў для мяне так важная мэта, што ўдалося. Ну, трэба было шмат размаўляць з уладамі гэтай гміны і пераканаць, што гэта ёсць патрэбна. І дзякуй гэтаму людзі зараз задаволены, маюць куды пайсці, дзе сустрэцца, дзе паразмаўляць, дзе правесці бяседу. І цяпер гэта ў будынку гэтай школы гэта святліца. Так, я так можна разумею, сказаць, так? што гэта святліца. Месца Так. сустрэчы ўсіх жыхароў вёскі. Вярнуліся да сябе, на сваю Так. малую радзіму. Вы жывеце ў хаце сваіх дзядоў. Так. Правільна? Я мушу тут сказаць, што мне пашчасціла нават быць у вас калісьці ў гасцях. Тут трэба для нашых таксама слухачоў-гледачоў сказаць, што мы 2 гады запар ездзім да вас па вашаму запрашэнню. Ездзім да вас калядаваць разам з гуртамі з граі Кудзеля. І кожны раз, калі мы на калядкі заходзім у розныя хаты, апроч таго, што кажуць: «Ой, файна, што прыехалі», усе жыхары вёскі Цялушкі кажуць: «А вас жа Гражына запрасіла. Боже, а які ў нас солтыс! І столькі пахвалы, і столькі любові ў вачах». І я вам кажу шчыра, кожны, да каго мы заходзілі ў госці, кожны такія пяшчотныя і цёплыя словы пра вас кажа. Вы, я не ведаю, што вы робіце з гэтымі людзьмі, што яны хочуць пра вас сказаць. І нам, калядоўшчыкам, якія проста да іх завіталі заспяваць некалькі песен, расправесці пра вас, якая вы цудоўная. Што вы з імі такое робіце? Што за магія? Нічога не раблю. Проста трэба быць паўсюль чалавекам. І ўсё. Трэба паважаць тых людзей, слухаць іх, дапамагаць, наколькі можна. І гэта ж як бы аснова. Тут не трэба нічога вялікага ў гэтым усім. Я хочу толькі сказаць яшчэ адно, што я не ведаю, каб мушу згадаць майго мужа, таму што каб не ён, то не ведаю. Ён мне так дапамагае у гэтых усіх працах. Ён разумее. І ён паважае, дацэньвае і падтрымлівае ў гэтым усім, што ёсць. Так што гэта таксама, скажу, самае лепшае, што мне ў жыцці выйшла. Давайте тады Віктару перададзім прывітанне. Так, безумоўна. Дзякуем, Віктар. Велічэзны дзякуй за тое, што вы дапамагаеце Гражыне. Ёй патрэбна сілы, каб напісаць новую кнігу. Паглядзім.
Абавязкова мы будзем ужо No ale чакаць. jeszcze Тым болей, што вы збіраеце ж гісторыі таксама tak, з no вёскі. Ну, я так думаю, што можна чакаць гісторыю вёскі ja, Цялушкі, albo szkoły, школы. tak, Вы ўжо працуеце ў гэтым напрамку. tak. Ну ўсё, Ja а будзе просто, аўтограф у кнігі для мяне? no jak będzie kniha, to będzie. Будзе. Nie, no просто ja sama nie wiedziała, no jakby tak sama edukacja sprzyjaje tym, że człowiek wie, gdzie to szukać. Zawsze mówię, że to sama droga w świecie ta informacja. I kiedy człowiek wie, gdzie to znaleźć, to nie jest problemem. Wtedy można sobie szukać i można znaleźć i można to wykorzystać. I wiedzieć, jak to wykorzystać, основное. I kiedy już i szmat ludzi mnie rozpowiadała про te rzeczy. I kiedy jest szmat dokumentów, bo i archiwy tak samo, trzeba było przejść. A samый ważny taki dokument, jaki ja znalazła, to początki budynka naszej szkoły, jaki okazał się w archiwie w Breście. I w tych ciężkich latach udało się to niejak сюди zrobić kopię i otrzymała się mieć u swoich rukach to все. No tak, że to wielmi ważne. Nie że w Białymstoku, nie że w Warszawie, a zaraz dziękuję różnym tych skanam, nowym technologiям można to wielmi chutko otrzymać. Ну, я думаю, што за 10 год справіцеся. O, думаю, Я что па- хутчэй уже я пачынаю 10 год. адлік. Невядома, ці дажыву яшчэ 10 Ну год. што? Ну, добра. Że trzeba spieszаться. Няма куды спяшацца. Трэба проста жыць. А тым больш, што вы вярнуліся ў сваю хату, у вас вельмі утульна. Вы цудоўны суперсолтыс. Дарэчы, я пра гэта не згадала. Суперсолтыс. У 2022 годзе вы атрымалі такую знагароду, як суперсолтыс. Гэта, калі я не блытаюся, кур'ер параны, такая газета праводзіла конкурс. Што гэта было такое ўвогуле? Я нават у Беларусі такога не існуе. Распавядзіце, можа, падрабязней, што ж тут такое было? Значить, то була така якби ініціатива огульна гэта управи маршалкowskiej управи тут у Біластоку. І там нехта там заўсёды, ну, якби такія ўзнагароды яны там выдаюць. Ну, неяк мне так патрапілася, нават не ведаю, як гэта здарылася. Ну, было вельмі прыемна, так скажу. Было вельмі прыемна і, ну, сімпатычна. Ну, то тады вже я тады была хіба одну кадэнцыю, можа, першую, не ведаю. Ну, але гэта, ну, так, і таксама для мяне гэта нешта такое новае, ну, неспадзяванае. Ну, цешуся, што такія ўзнагароды бываюць. Таксама іншая ўзнагарода, таксама ўжо вельмі цікава, калі мы атрымалі трэцяе месца ў ваяводстве. Ёсць такая ініцыятыва савецка. Таксама гэта беластоцкага падляшскага ваяводства. Ініцыятыва савецка, гэта ўвогуле супер была справа, калі удалося зарганізаваць не толькі мне, але дзякуй маім і жыхарам, і нам усім такую выставу. Прыехаў да нас аднойчы немец, фатаграфік, які зрабіў здымкі нашай вёскі, нашых людзей. І мы яму вырашылі зрабіць такую выставу з такім класным вернісажам. І ён быў натолькі захоплены, што не чакаў, што можна нешта такое рабіць. Зрабілі гэтыя здымкі, гэта была вельмі такая вялікая ініцыятыва, і менавіта за гэта мы атрымалі ўзнагароду. Спадарня Грышына, адкуль у вас столькі сілаў на ўсё гэта, на ўсю такую дзейнасць? Можа, так выглядае, што гэта ўсё толькі робіцца і так далей. Але насамрэч гэта ўсё складанае. Таму што жыццё непростае. Жыццё ёсць вельмі складанае. Жыццё патрабуе tutaj шмат сілаў гэта трэба пакласці. Таму што і часы не такія простыя. І
jak ja byłaby takim cudownym naukowcem i tak dalej, to pełna by siedziała u tej nauce tak nasamrecz. Jak byłaby takim, nie wiedаю, niejakim tam człowiekiem, jaki by chciał być przy uładzie. Może tak samo by niejak dojszła, nie wiedаю. Ale mnie tego nie хочется. Mnie po prostu хочется robić to, co mnie podobається. I mnie nie dla tych tam różnych funkcji tam i іншого, тому що це naprawdę, це вельми складано. Я відаю, як працюють люди науки, як працюють люди у гэтых самаўрадах. Я гэта ўсё бачу, я ведаю, мне таксама непросто. Это ўсё непросто, таму што заўсёды ідзе чалавек, не ідзе там таксама недзе наступае на нейкія камні, яшчэ на нешта іншае. І потым перажывае, часам цяжка падняцца, бо непроста. Перажывае гэта ўсё, калі нешта не атрымліваецца, а шмат чаго не атрымліваецца таксама. Так што гэта... Але калі чалавек шмат працуе, і неяк робіць гэта чэсна, і там здаецца тады, што гэта ўсё так нармальна проста ідзе. Але то не без такіх цяжкасцей, таму што цяжкасці ёсць вельмі шмат. А як вы адпачываеце ад усяго гэтага? Я адпачываю. Нават калі гэта праца, нават для мяне адпачынак, калі пайду ў архіў і прачытаю. Это ўжо адпачынак. Размовы з людзьмі, размовы з мужам, гэта для мяне адпачынак. Нашыя недзе шпацыры з сабакам, таксама гэта адпачынак. І сустрэчы сапраўды з людзьмі, гэта адпачынак. Для мяне радасць, напрыклад, калі я паеду, нейкая там нехта з вёскі недзе сядзіць бедны у нейкай там у доме прыстарэлых ці нешта такое, паеду, пагляджу на гэтага чалавека. Гэта ўжо адпачынак. Жадаю вам знаходзіць сілы, час на гэты шпацыр, на архіў, на ўсё і не спыняцца. І мы чакаем новую кнігу, мы чакаем новых даследаванняў, мы чакаем і мы жадаем вам толькі поспехаў, таму што вы робіце велізарную справу для захавання беларускасці. Мне і не толькі беларускасці, увогуле для захавання чалавечых адносінаў, таму, як вы казалі раней, галоўнае з чалавекам размаўляць. Я вам буду задаваць пытанні і даваць некалькі варыянтаў адказу, але вам трэба абраць толькі адзін. Вы можаце альбо коротка адказаць выбар, альбо распавесці, чаму вы абралі тое ці іншае. Скажыце, калі ласка, каго вы абярэце? Анету Прымаку ці Ганну Кандрацюк? Калі сказаць пра характар, адносіны, мае адносіны, я выберу Анету Прымаку. Свада і Нічос или Іло ін Френдс? Іло ін Френдс. Чаму? Люблю тэксты Іло ін Френдс і люблю яе інтэрпрэтацыі твораў мастацкіх. І в ogóle люблю Іло як чалавека і люблю яе на сцэне. Басовішча ці бардаўская восень? О, tutaj to скажу і одно і другое. Не магу тут выбраць нават. Таму што адно люблю за бардаўскую восень, за гэтую лірычнасць і за атмасферу, за гэта ўсё. Можа, нават і выберу бардаўскую восень. Беларускае грамадска-культурнае таварыства ці Цэнтр беларускай культуры ў Беластоку? Ну, Цэнтр беларускай культуры ў Беластоку. Гэта нешта новае, нешта іншае, нейкае свежае. Добра, а дранікі ці бульбяная кішка? Дранікі. Дранікі? Дранікі. Вось тут для мяне нечаканы адказ. А Сакрат Яновіч ці Віктар Швед? Сакрат Яновіч. Я ведаю, што вы таксама вывучалі ж, правда, Сакрат Яновіч? Так. Калі ідзе пра літаратуру, проста літаратуру, глыбіню гэтай літаратуры. Віктар Швед для мяне гэта проста
гэта іншыя катэгорыі, таму што для мяне Віктор Швед гэта цудоўны паэт дзіцячы. І гэта, а калі для мяне як уже такога чалавека як бы, ну, Сократ Яновіч. Калі я гавару пра літаратуру, я не гавару пра чалавека. Безумоўна, так. А што вы береце? Ніву ці часопіс? То таксама непростае, як бы гэта ўсё. Но я больш цяпер чытаю часопіс. Цяпер. Часопіс. Так, цяпер чытаю часопіс. Хаця Ніву я вельмі добра ведаю. Я Ніву з 50-х гадоў прагледзела ад пачатку да канца, не ведаю, можа, уже 5 разоў. Я бы хацела, каб Ніва памяняла свой усё ж такі, нейкі такі форму ў сэнсе. І часопіс павінен гэта памяняць. Гэта ўжо павінна быць для іншага пакалення. Гэта павінна быць, не ведаю, нейкі, можа, варыянт такі, больш лічбавы варыянт, не ведаю. Нешта, як бы нічога не памянялася ў гэтай Ніве ад невядома якіх часоў. Можа, гэта таксама не дрэнна. Не, ну вже, а хто, пытанне, каму гэта? Каму гэта? Тут проста ідзе пра доступ. І тут трэба, як калі Ніва хоча перажыць, яна павінна таксама ўжо пайсці ў такі сучасны напрамак, як гэта робіцца ў сучасныя часопісы, так? Я бачу ў навуцы таксама у нас уже большасць ёсць варыянты онлайн. No там уже як бы інфармацыя, сёння павінна быць інфармацыя, што ёсць такая жывая, хуткая інфармацыя. І калі бы, напрыклад, чалавек увайшоў на Ніву, паглядзеў, сустрэча, напрыклад, аўтарская тады. А так, інфармацыя, то ці яна актуальна, не актуальна. Так, трэба неяк жывей рэагаваць на гэта ўсё, што адбываецца. Што вы абярэце? Бельск ці Гайнаук? Бельск. Што вы абярэце? Горад ці вёску? Ну, вёску. А чаму? Таму што я люблю, мне блізкасць прыроды ёсць сама важная. А ўсё ж такі на вёсцы гэта ўсё бліжэй. Сабе не ўяўляеце, якія ў нас цудоўныя краявіды. За кожны дзень я бачу птушкі, я бачу звяроў, я бачу гэтыя колеры, мне вельмі падабаецца. Усім пераязджаем у вёску. Я таксама хачу гэта бачыць штодзённа. Ведаеце, што мне хацелася насамрэч, што я бы хацела? Я бы хацела, каб адкрыліся межы. Я бы хацела паехаць у Беларусь, у беларускую вёску. Такую, якую я бачыла. Хай, можа, яна памянялася. Але ў тых 2000-х гадах, на пачатку гэтага стагоддзя, я бачу гэта памежжа, Палесе, асабліва Палесе, з гэтымі балотамі, з гэтай прыродай, з гэтымі ўсімі колерамі, з гэтымі сардэчнымі людзьмі. Можна я трошки паплачу? І далучуся да вашых мараў. І тады сапраўды можна адпачыць альбо недзе на гэтыя Браслаўскія вазёры. Таксама цудоўна. Альбо высокі бераг Нёмана. Закрываю вочы і бачу штодзённа. Давайте мы будзем фіналіць сённяшнюю размову толькі не на такой сумнай, нейкай, для мяне сумнай, настальгічнай ноце. Але заўсёды трэба марыць, не трэба спыняцца. Я б хацела вас запытацца, што бы вы маглі параіць маладым беларусам Беласточчыны, якія яшчэ, магчыма, не вызначыліся з тоеснасцю, яшчэ дзесьці хаваюць сваю беларушчыну. Што б вы маглі параіць ім зрабіць, каб, аднак, прымкнуць да нас і вызначыцца, зразумець, прыняць, ці, можа, наадварот, адвярнуцца. Вось з чым бы вы звярнуліся да моладзі? Я бы хацела сказаць ім, што беларускасць, беларушчына — гэта нешта цікавае. Гэта нешта цікавае, гэта
штось, што яны павінны адкрыць. Яны павінны паглядзець недзе, паразмаўляць таксама са сваімі дзядулямі, бабулямі, запытацца, адкуль яны ёсць. Таму што калі нехта не ведае гэтага сваіх каранёў, то я не ведаю. Як яны ідуць у будучыню, то я не ведаю. Як хто? Як ніхто? Не можа так быць. Мы ўсе маем карані. І мы павінны гэтым ганарыцца і з гэтым павінны ісці далей. І будзем ісці. Ну так. І лепшае наперадзе. Ну так. Як вы казалі сёння неаднаразова, галоўна размаўляць з людзьмі. Дзякую вам за гэтую цудоўную размову. Дзякую вялікае. Падкаст «Тутака». Партнёр Цэнтр беларускай культуры ў Беластоку. Серыя падкастаў суфінансавана са сродкаў The German Marshall Fund of the United States. Рэалізацыя задачы дафінансавана са сродкаў Міністэрства ўнутраных спраў і адміністрацыі Рэспублікі Польша.